Два найстарэйшыя масты ў Беларусі знаходзяцца ў Гродні. Новы мост носіць зусім іншую назву, а стары маглі пабудаваць у румлёўскім парку. Вы на канале Гродна 1127 і сёння мы падрыхтавалі для вас гісторыю гродзенскіх мастоў. Стаўце падабайку, падпісвайцеся на канал і мы пачынаем. Першую драўляную пераправу праз Нёман пабудавалі яшчэ ў першай палове 16 стагоддзя. Менавіта гэты мост можна ўбачыць на гравюры Цюнта 1568 года. Толькі ў 1875 годзе пачаліся працы па будаўніцтве сапраўднага металічнага моста праз Нёман. Тады распрацавалі праект і пачалі вытворчасць канструкцый і элементаў моста. У 1908 годзе мост праз Нёман даўжынёй 194 метра адкрылі. Тады ён яшчэ не паспеў атрымаць назву стары, як яго сёння называюць гродзенцы, і насіў назву Пятроўска-Мікалаеўскі. Але праіснаваў ён нядоўга, бо ў 1915 годзе яго ўзарвалі сапёры рускай арміі, якія адступалі з Гродна падчас Першай сусветнай вайны. У міжваенныя часы, пакуль рамантавалі мост, у горадзе арганізавалі драўляную пераправу праз Нёман. Яна размяшчалася на месцы сучаснага гарадскога пляжа. Па часовым драўляным мосце нейкі час нават ездзілі першыя гродзенскія аўтобусы. Дарэчы, пра гісторыю аўтобуснага руху ў Гродні у нас ёсць асобнае відэа, таму паглядзіце, калі яшчэ не бачылі. Адбудову моста скончылі ў 1935 годзе, але не прайшло і 10 гадоў, як яго зноў разбурылі. Гэтым разам гэта зрабілі нямецкія войскі, якія ў 1944 годзе адступалі з Гродна і хацелі затрымаць савецкіх вайскоўцаў. Горад зноў застаўся без пешаходнай пераправы, таму, пакуль мост зноў адбудоўвалі, улетку людзей перавозілі на лодках за 3 рублі, а зімой раку можна было перайсці па лёдзе. І толькі ў 1946 годзе побач са старым мостам пабудавалі пантонную пераправу. Афіцыйна адбудаваны мост адкрылі 30 кастрычніка 1949 года, злучыўшы ім вуліцы Маставую і Гарнавых. Але ў рэальнасці дабудаваць мост да канца года не паспелі, і сапраўднае адкрыццё руху адбылося вясной 1950 года. Чаму спяшаліся адкрыць мост раней? Бо 30 кастрычніка 1949 года адзначалі дзесяцігоддзе далучэння Заходняй Беларусі да БССР. З гэтай нагоды на мосце нават зрабілі спецыяльныя таблічкі з барэльефамі, якія прыбралі падчас рэканструкцыі ў нулявыя. Але з 2021 года адну з іх можна ўбачыць на апоры моста. Але самы час распавесці і пра іншыя гарадскія пераправы. Да 1971 года асноўную транспартную нагрузку на сябе браў стары мост, пакуль вуліцы Паповіча і Вясновую не злучыў новы мост. Яго афіцыйная назва мост будаўнікоў, але ў народзе прыжылася назва новы. Цікава, што яшчэ ў пачатку 20-го стагоддзя недалёка ад гэтага месца праклалі драўляны мост, які меў вайсковае значэнне. Бо дарога, якая праз яго пралягала, вяла да земляных фартоў. Пра іх вы можаце даведацца ў адным з нашых папярэдніх відэа. А невялікія кавалачкі гэтага драўлянага моста можна ўбачыць і дасюль. Напрыклад, летам, калі Нёман робіцца плыткім, то драўляныя слупкі паміж выспай і правым берагам ракі тырчаць з вады. Але не толькі ў новага моста на Паповіча быў свой драўляны папярэднік. У другім годзе адкрылі мост у лесапарку Румлёва. Ідэя яго ўзвядзення з'явілася яшчэ ў часы Расійскай імперыі, бо там была вайсковая паромная пераправа, і гэтае месца разглядалі для будаўніцтва асноўнага гарадскога моста. Бо ў першую чаргу патрэбу ў пераправе мелі царскія вайскоўцы, каб звязаць казармы на сучаснай вуліцы Чырвонаармейскай і лагеры ў Румлёва. Дарэчы, гэтыя казармы 19 стагоддзя, на жаль, зруйнавалі на мінулым тыдні. Але, калі вернуцца да нашай тэмы, то грамадскасць абурылася, і стары мост сёння знаходзіцца не ў Румлёва, а ў цэнтры горада. Але і гэты лесапарк не пакінулі без пераправы. Да ідэі ўзвядзення моста вярнуліся, і ў 1932 годзе там адкрылі драўляны мост праз Нёман, які атрымаў назву чырвоны, бо пафарбаваны ён быў менавіта ў гэты колер. Да нашых дзён мост не захаваўся, бо яго ўзарвалі ў 1941 годзе. І толькі праз 40 гадоў у гэтым раёне пачалі будаваць аўтадарожны мост. Яго адкрылі ў 1986 годзе, і ён атрымаў назву Румлёўскі. Калі вы думаеце, што ўсё, то не халеры. Мы яшчэ не распавялі пра самыя старыя масты ў Беларусі, якія знаходзяцца ў Гродні.
Першы гэта найстарэйшы чыгуначны мост у нашай краіне. Яго ўзвялі ў 1866 годзе, калі пракладалі чыгунку, якая злучала Санкт-Пецярбург і Варшаву. Зараз гэта адзіны дзейны чыгуначны мост у горадзе. Быў яшчэ адзін, але ў 2021 годзе замест яго адкрылі аўтамабільны ўсходні мост. А ці маеце здагадкі, які мост яшчэ старэйшы? Пазналі? Гэта пешаходны мост, які злучае гродзенскія стары і новы замкі. Пра яго першыя згадкі сустракаюцца ў канцы 16 стагоддзя. Менавіта гэтым часам датуюцца ягоныя апоры, якія дагэтуль стаяць на месцы. Іх зрабілі ў выглядзе каменнай скрыні, унутры якой знаходзіцца квадратная адтуліна, якую запоўнілі пяском. Першапачаткова насціл быў драўляны, а ў 18 стагоддзі яго замянілі на каменны, каб ён не праваліўся пад сваёй вагой. У той жа час у апорах пабудавалі каменныя аркі. Калі на пачатку 2000-х гадоў адбываліся даследаванні моста, то высветлілася, што яго апоры на 6-9 метраў заглыбленыя ў грунт, і гэта значыць, што большая частка моста знаходзіцца пад зямлёй. Калі вам спадабалася відэа, то не пашкадуйце падабайку і падпішыцеся на наш канал. Таксама нагадаем, што больш цікавостак з гісторыі нашага горада можна даведацца на нашых старонках у Telegram і ў Instagram.